Але я не разумею, як свет, што стварыў такую прыгажосць, можа быць дрэнна. Ты паглядзі, праўда ж краса, хіба чаго можа тут не хапаць, хіба не я пра каго кажуць, што маю ўсё. Ты азірні, скарбы вакол, колькі ж багацця ў пячоры адной, скажаш, зірнуўшы наўсцяж. Так, маю ўсё яна, проста процьма прылад разнастайны, невядомага многа ўсяго. Хочаш нешта яно? Тут іх 20. Да няхай, я хачу волі больш. Хочацца мне на паверхні высь і паглядзець, як танцуюць людзі, ходзяць паўсюль на тых, якіх там Нагах. Плаваюць рыбы на плаўніках, ногі ж патрэбны, каб скочыць, танчыць, проста брадзіць па тых, як там было, дварах, а над вадой вабіць зямля, каб апынуцца хоць на дзень там. Хочацца так часткаю стаць свету таго, што мне аддаць, каб пажадаць іншае долі, і на пясках у прамянях скуру сагрэць. Там над вадой сваіх дачок людзі не забіраюць дома, бо па праўдзе годзе плаваць, трэба ўставаць і зведаць пра тое, што суша ёсць. Урэшце на ўсё атрымаць адказы, што агонь і чаму ён, як там было, пёк. Прыйдзе мой час.